Вітаю усіх, хто імкнецца болей даведацца пра тое, што нас чакае. Навіны з будучыні прадставіць Ольга Старасціна. Аўтамабіль, які лятае, здзейсніў першы паказальны палёт над Токіа. Аўто ўзляцела на вышыню 10 метраў. Яно можа развіваць хуткасць каля 100 км на гадзіну. Гэты электрамабіль Hexa амерыканская кампанія Lift Aircraft прэзентавала ў межах канферэнцыі аб стартапах і інавацыях, што адбылася ў Японіі. Як выявілася, кіраваць Hexa надзвычай проста. Націсніце кнопку, каб узляцець. Націсніце кнопку, каб прызямліцца. Hexa мае 4,5 метра ў шыркі і крыху больш за 2,5 у вышыню. Аўто ўзлятае дзякуючы 18 вінтам на даху. Транспартны сродак можа апускацца як на зямлю, так і на ваду. Ён важыць усяго 196 кг і мае мноства функцыяў бяспекі, у тым ліку парашут. Калі думаеце, што гэта выключна паказуха, паглядзелі і забылі, то памыляецеся. У некаторых гарадах Злучаных Штатаў ахвочыя ўжо з сакавіка маюць магчымасць аплаціць паездку і пакарыстацца найноўшым транспартным сродкам. Перад першым самастойным палётам кліенты мусяць прайсці 2-гадзінную падрыхтоўку. Дарэчы, гэта не адзіная кампанія ў свеце, што працуе ў індустрыі прасунутай паветранай мабільнасці. Цяпер больш за 400 стартапаў распрацоўваюць гэткія кампактныя лётныя апараты. Свой апошні эксперыментальны лётны аўтамабіль прэзентаваў шырокай публіцы і кітайскі вытворца электрамабіляў Xpeng. Асаблівасць аўта Voyager X100 у тым, што ён абсталяваны як ручным, так і аўтаматычным рэжымам кіравання. Аўтамабіль сам сплануе маршрут і выканае ўсе манёўры. Функцыя аўтапілота не патрабуе ручнога кіравання, што здымае патрэбу ў навучанні, бо звычайныя самалёты патрабуюць вялікага практычнага рыхтавання. Voyager X100 прызначаны для кароткіх паездак у межах гарадской зоны. Ён не мае выкідаў падчас палёту, што робіць яго экалагічна чыстым транспартным сродкам. Акрамя гэтага, аўта Xpeng распрацоўвае гібрыдны лятальны апарат, што спалучае ў сабе колавае шасі і паветраны модуль. Папярэднія замовы на яго пачнуць прымаць у канцы гэтага года. Серыйную вытворчасць плануюць пачаць у 4-м квартале наступнага года. А гэта робат-памочнік, мара кожнага чалавека. Яго галоўнае прызначэнне рабіць тое, што не любяць людзі, напрыклад, прыбіраць. Вітаю 4N1. Як ты мяркуеш, робататэхніка захопіць свет? Я так не думаю, але мы мусім ставіцца да нашых робатаў зычліва. Але перадусім любіць саміх сябе. У кампаніі Neura Robotics перакананы, што людзі павінны развіваць свае творчыя задаткі, а манатоннай працай хай займаюцца робаты. Як, напрыклад, гэты чалавекападобны робат на імя 4NE1. Ён не толькі размаўляе, але і выконвае руцінныя бытавыя задачы, чым і скарыў сэрца наведнікаў выставы робататэхнікі Automate у Чыкага. Ён мусіць выносіць нашае смецце і рабіць рэчы, якія нам рабіць не падабаецца. Маляваць карціны, пісаць гісторыі або здымаць фільмы – гэта тое, чым кожны хацеў бы займацца, але нам на гэта няма часу. Каб вызваліць сабе гэты час, мы і стварылі яго. Кампанія Neura Robotics з галоўным офісам у Нямецчыне спадзяецца, што ўжо праз 5, максімум 10 гадоў такі робат зробіцца часткай нашага паўсядзённага жыцця. Усё, што вы бачыце тут, зроблена за 5 гадоў. Гэта ўжо падмурак. Ёсць яшчэ некалькі дэталяў, якія трэба вырашыць. Мы над гэтым працуем і дасягнем гэтага. Місія кампаніі зрабіць робатаў даступнымі ўсім. Гэты робат Эма навучыўся і сам усміхацца, і прадказваць усмешку чалавека прыкладна за 840 мілісекундаў да таго, як той усміхнецца. Галава Эма складаецца з 26 механізмаў, якія ўзнаўляюць розныя нюансы выразу твару. Камеры высокага разрознення ў абодвух зрэнках робата усталёўваюць зрокавы кантакт, неабходны для невербальных зносінаў. Эма абсталяваны некалькімі мадэлямі штучнага інтэлекту. Сярод іх распазнаванне асобаў, кіраванне тваравымі прывадамі для імітацыі выразаў твару і нават прадбачанне выразу чалавечага твару. Гэта дазваляе Эма ўзаемадзейнічаць так, што тое выглядае шчыра. Навукоўцы ўпэўнены, што свет непазбежна набліжаецца да будучыні, у якой робаты змогуць прапанаваць нам зносіны, дапамогу і нават спачуванне. Гэтак жа мяркуюць і кітайскія інжынеры кампаніі X-Robots, якія ствараюць гуманоідных робатаў сінтэтычнай скурай, мімікай і эмацыйнымі рэакцыямі, як у чалавека.
Гэтыя роботы могуць успрымаць навакольнае асяроддзе і выдаваць адпаведныя эмацыйныя рэакцыі, а таксама імітаваць дзеянне чалавека, высоўваць язык і пасміхацца. Распрацоўнікі перакананы, што існуе мноства працы, з якой гэтыя роботы могуць справіцца. Напрыклад, працаваць на рэцэпцыі ў гатэлі, у галіне адукацыі і сістэме аховы здароўя. Псіхалагічнае кансультаванне і здароўе, безумоўна, ёсць будучымі сцэнарамі прымянення. Прыдасца ў сферы паслуг, накіраваных на дзяцей, якім трэба шмат эмацыйнага ўзаемадзеяння. Тое ж самае датычыць і сталых людзей, асабліва тых, хто жыве ў адзіноце. Кампанія выстаўляе робатаў ва ўласным музеі, а таксама прадае. У залежнасці ад мадэлі кошт вагаецца ад 207 до 275 тысяч долараў за робата. Вытворчасць гэткіх гуманоідных робатаў займае ад 2 тыдняў да месяца. Што самае цікавае, стварэнне іх не рабатызаванае. Іх збіраюць уручную. Тэхналогіі змяняюць жыццё не толькі людзей, але і нашых хатніх гадаванцаў. Жыхарка Токіа Маюмі Кітаката выкарыстоўвае мабільную праграму CatSme, якая дазваляе вызначыць, ці адчувае ейная котка боль. Гэтыя жоўтыя меткі сведчаць пра тое, што праграма зафіксавала ў коткі боль. Калі гэта працягваецца некаторы час, я кансультуюся з ветэрынарам праз тэлефон. Калі гэта паказваецца некалькі дзён, я разумею, што з коткаю нешта не так. Дадатак CatSme распрацавалі стартап Кэроладжы і даследнікі з універсітэту Ніхон. Яны натрэніравалі нейрасетку на 6 тысячах здымкаў катоў. Цяпер кожны можа сфотаграфаваць свайго ката з дапамогай мабільнай праграмы і даведацца, ці цярпіць жывёліна ад болю. Паводле нашых звестак, больш за 70% пажылых катоў цярпяць ад артрыту або боляў. Але толькі 2% іх гаспадароў звяртаюцца ў ветэрынарную клініку. Прычына ў тым, што ўладальнікі звычайна не ўсведамляюць, што іхныя каты адчуваюць боль. Паводле распрацоўнікаў, кампанія CatSme здольная праз фотаздымак кацінай пысы вызначыць наяўнасць недамагання з дакладнасцю да 95%. Даследнікі адзначылі, што за год праграмаю CatSme скарысталіся 230 тысяч разоў. У Японіі, дзе хатніх гадаванцаў больш, чым дзяцей, гэтая тэхналогія робіцца надзвычай папулярнаю. У будынку арамат кавы, а сам будынак зроблены з адпрацаваных кававых зерняў. Ідэя ўжываць выкарыстаную кававую гушчу для стварэння бетону прыйшла ў галаву інжынерам з аўстралійскага Мельбурнскага каралеўскага тэхналагічнага універсітэту, калі яны пілі духмяны напой у кавярні. Мы выкарыстоўваем яго як замену пяску, якога з часам робіцца ўсё менш. Атрымліваецца больш трывалы бетон на 30% у параўнанні са звычайнай бетоннай сумессю. Паводле навукоўцаў, у звычайным бетоне з часам змяншаецца колькасць вільгаці. Высыханне выклікае ўсаджванне і растрэскванне на мікраўзроўні, а значыць, матэрыял аслабляецца. Даследнікі пераконваюць, што біявугаль з кававых адкідаў можа запаволіць гэты працэс. Пад Мельбурнам новы бетон з кавы выкарысталі на заліўку пешаходнай дарожкі. Улічваючы аб'ёмы спажывання кавы, праблемаў з гэтым інгрэдыентам у вытворцаў быць не павінна. Штодня людзі выпіваюць больш за 2 мільярда філіжанак кавы. За год утвараецца больш за 60 мільёнаў тонаў кававай гушчы. Гэта ўжо назвалі рэвалюцыяй у зносінах з камп'ютарамі. Новая мадэль нейрасеткі ChatGPT сталася сапраўдным прарывам у галіне штучнага інтэлекту. Мадэль GPT-4o здольная аналізаваць і ствараць гук, малюнкі і тэкст у рэальным часе. Пры гэтым яна стала лепш разумець галасавыя інтанацыі. Прывітанне, ChatGPT. Я Марк, як справы? О, Марк, у мяне все выдатна. Дзякуй за пытанне. А ў цябе? Цяпер можна зэканоміць на рэпетытару і ашчадзіць бацькоўскія нервы. Мадэль GPT-4o растлумачыць школьніку, як рашыць матэматычную задачу. Не сама вырашыць, а менавіта растлумачыць, як тое зрабіць. Не ўпэўнены. Можна яшчэ падказку? Канешне, у цябе 3 іх. Табе трэба знайсці значэнне X. Якая аперацыя адмяняе ўмнажэнне? Адыманне? Амаль. Што супрацьлеглае множанню? Думаю, што дзяленне. Бінга!
Хочаце вывучыць замежную мову? Не праблема. Новая версія згуляе ролю моўнага носьбіта і дапаможа загаварыць, напрыклад, па-іспанску. Хоць ці трэба ўвогуле вучыць мовы, калі GPT лёгка перакладае дыялог на розных мовах так, каб ён быў зразумелы абодвум суразмоўцам. Я хочу, каб ты пабыла перакладчыцай. Моя сяброўка размаўляе толькі па-італьянску, а я ведаю толькі англійскую. Mark, io mi chiedo se le balene potessero parlare, cosa ci direbbero? Mike, she wonders if whales could talk, what would they tell us? GPT-4o можа распавесці сляпому чалавеку, што яго атачае, а таксама можа падрыхтаваць да сумоўя на цікавую вам вакансію. А мы запыталіся ў беларусаў, як яны выкарыстоўваюць штучны інтэлект, а калі не, то ў чым прычына? Я карыстаюся ім для таго, каб рабіць свае соцсеткі. Некаторыя мае пасты цалкам напісаны штучным інтэлектам, некаторыя я запрашваю па тэмах і потым сама рэдагую. І яшчэ штучны інтэлект дапамагае мне ствараць медыяплан для маіх соцсетак. З яго дапамогай прасцей знайсці адказы на пытанні, якія цікавяць, чым праз звычайныя пашукавікі. Ён недрэнны генератар новых ідэй, таксама добра працуе як перакладчык з розных мов, і часам ён можа быць цікавым суразмоўцам. В моей работе штучный интеллект никогда меня не заменит, потому что моя работа связана с организацией производственного процесса. Мне кажется, это невозможно просто заменить. Не, у працы аператара я не карыстаюся штучным інтэлектам. Гэта пакуль не тая прафесія, дзе штучны інтэлект можа замяніць чалавека, але хто ведае, можа з часам ужо і здымкі будуць рабіцца, дзякуючы неяк штучнаму інтэлекту удалённа магчыма. Гэта не вельмі такія бяспечныя рэчы, якія трэба выкарыстоўваць толькі ў добрых мэтах. Я карыстаюся бясплатнымі версіямі аплікацыі, але мне вельмі не падабаецца, што ў шмат з іх нельга зарэгістравацца праз беларускі нумар, і з гэтым на дадзены момант нічога нельзя зрабіць. Спадарства ўсё мяняецца. Цяпер прыбралі гэтую опцыю і патрабуецца толькі імейл. Заходзіце на афіцыйны сайт chat.openai.com і падключаеце чат GPT. У Беларусі гэта можна зрабіць толькі праз VPN. Але хіба варта зрабіць намаганне, каб значную частку працы дэлегаваць штучнаму інтэлекту? А пра то, якую версію выбраць і як правільна фармуляваць задачы, пісаць так званыя промпты для нейрасетак, каб яны максімальна эфектыўна працавалі на нас, распавяду ў наступнай праграме праз тыдзень. Да сустрэчы ў будучыні.